У абласны цэнтр з'ехаліся мацнейшыя беларускія весляры, а таксама спартсмены з Грузіі, Узбекістана і Малдовы. Усяго больш за 300 атлетаў. Нагоды гэтаму дзве. Кубак Беларусі па веславанні на байдарках і каноэ, а таксама рэспубліканскія спаборніцтвы памяці абаронцаў Брэсцкай крэпасці. За кубак змагаюцца члены нацыянальнай каманды. На рэспубліканскіх спаборніцтвах юніёры, удзельнікі да 18 гадоў. І нават нягледзячы на неспрыяльнае надвор'е, шквалісты вецер, барацьба за перамогу вядзецца вельми напруженной. В этом году очень ответственные старты, включая и вторые европейские игры, и, конечно же, лицензионный турнир, который пройдет на чемпионате мира. Вот. Ну, настраиваюсь, конечно же, достойно представить свою страну, вот, и показать достойный результат на международных стартах. Терпеть нужно очень много, ну и от силовой подготовки, в принципе. В спорт я пришла, еще ребенком. Зацепила? Скорее всего, за тренера цепляется. Дети, когда приходят, их цепляют более тренеры, он за тренером все ходит и слушает его. Праграма спаборніцтваў разлічана на 4 дні, на працягу якіх будуць праходзіць папярэднія паўфінальныя і фінальныя заезды. Байдарачнікі і канаісты выявяць наймацнейшых на дыстанцыях 200, 500 і 1000 метраў. Чакаецца, што на вадзе вяслярнага канала гледачы ўбачаць Андрэя Богдановича, Романа Петрушенка, Олега Юрэню, Марыну Літвінчук, Маргарыту Махневу і іншых славутых беларускіх спартсменаў. Уваход на трыбуны вольны. Олег Завадскі, Александр Сівіцкі, телерадиокомпания «Брест».